Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук. Як звычайна, мы абмяркоўваем падзеі ў Беларусі і за яе межамі. Ну і нечаканачка, вось здавалася, на мінулым тыдні мы сустракаліся з спадарыняй Ірынай Сідорскай, а сёння ізноўку вось не прайшло некалькі дзён, таму што, па-першае, ёсць нагода, і таму што мы хацелі б сёння скарыстаць яе іншыя троху скілы, не гендернай даследчыцы, а медыаэксперткі. Таму, калі ласка, вітайце, даследчыца медыа, улады і гендеру Ірына Сідорская у студыі Еўрарады. Добрый дзень, спадарня Ірына. Добрый дзень. Ну што ж, і сёння мы будзем гаварыць не про гендер, хаця і про яго таксама, і нават не про медыа, хаця і про іх таксама, а про Віктара Бабарыку, які, як вось мы толькі што гаварылі і шчыра прызналася спадарыня Ірына, яе як выбаршчыцу, выбарніцу, як правильно тут сказаць, расчараваў апошнімі днямі. Ну вось бачыце, ўсё што было у нас з вами ў прыватнай размове вы зараз вынеслі на публіку. Я нават думаю, што мы будзем не толькі, па-першае, не толькі пра Віктара Бабарыка. Я думаю, што трэба ўсё роўна будзе ўзгадаць Святлану Ціхановскую і Марыю Калеснікаву. Вось мне вельмі хочацца тут зрабіць некаторыя параўнанні. І можа гендерны падыход таксама тут спатрэбіцца. Безумоўна спатрэбіцца, таму і сказаў, што не толькі не пра гэта, але гэта не абысці, таму што сапраўды гэтыя нюансы яны заўсёды ёсць, а вы як спецыялістка даследчыца ў гэтым накірунку лепш іх бачыце і заўважаеце. Можа, мы міма прайшлі, а з вашего вока? Спадзяюся, што так і ёсць, але напэўна галоўнае, мне хочацца наогул паразважаць пра палітычнае лідарства. І вось Віктар Бабарыка гэта хутчэй вельмі яркі прыклад такога пэўнага тыпа палітычнага лідарства, які, ну, мне здаецца, трэба нам асэнсаваць, атрэфлексаваць і можа у чымсьці зразумець, у чым яго добрыя бакі, а ў чым у яго ўсё ж такі істотныя абмежаванні. Але давайте ўсё ж таки, можа быть, мы такую перад гісторыю, чаму вырашылі да гэтага звярнуцца. Таму што вось буквально днямі падчас напярэдадні канферэнцыі «Новая Беларусь» Віктар Бабарыка пасля працяглага такога маўчання выйшаў у паблік і заявіў пра свае планы. Нават не толькі заявіў пра свае планы, маецца на ўвазе стварэнне такой запуска нейкай ініцыятывы ці проекта Беларусь Network, але і даў кароткае інтэрв'ю нашим калегам з Радыё Свабода, дзе паскардзіўся пра тое, што як высветлілася, што ён нікому не патрэбны з палітычных лідараў, палітычных плыняў. Сёння, як сказаў ён, не быў нікому не патрэбны з гэтых плыняў палітычных тагачасных у 20-м годзе. Што вам у гэтых яго выступах падалося, ну, можа быць, дзіўным, спрэчным, прыцягнула ўвагу? Так, я буду менавіта гаварыць пра яго і пра тып палітычнага лідарства менавіта праз прызму публічных выступленняў Віктара Бабарыка, бо перш за ўсё, напэўна, я даследчыца менавіта камунікацыі. І вось праз камунікацыю вось я і буду рабіць свае гэтыя высновы. І менавіта так, гэта вось гэты інтэрв'ю і сам выступ на канферэнцыі «Новая Беларусь». Перш за ўсё, напэўна, для мяне, я сама, вось я шчыра скажу, я атрымала вельмі, лічу для сябе карысныя высновы і нават карысны урок. Я б так бы гэта сказала. Вось я памятаю, як усе гады да 20-го года, калі вось як бы дэмакратычныя сілы разважалі пра тое, каго можна супрацьпаставіць Лукашэнку, як бы усе сацыялагічныя апытанні, якія рабіліся не ўладай менавіта, а нейкімі там незалежнымі крыніцамі паказвалі, што беларусы як быццам бы схільныя выбраць вось такога крэпкага хазяйственніка. Вось не тое, што гэта павінна быць нейкая палітычная фігура, вось менавіта не палітык, а вось чалавеку, у якога ёсць гэты менеджерскі досвед, які кіраваў там нейкай, ну, вядомай рэспубліканскай арганізацыі, альбо працаваў там возглавляў міністэрства і гэтак далей.
но вось памятаю як напрыклад разважалі якой добрай кандыдатурай быў бы прэм'ер-міністр былы прэм'ер-міністр з якім у мяне аднолькавае прозвішча але гэта толькі аднолькавыя прозвішчы ніякіх значыць адносін роднасных у нас тут няма бо гэта чалавек які як быццам паказаў свой досвед і калі вылучыўся Віктор Бабарыка у траўні 2020 года нам тады здавалася што гэта гэта наогул адзін з аптымальных варыянтаў што вось паглядзіце які добры менеджер ён на самой справе так вось як бы наладзіў працэсы у сваім банку акрамя гэтага ён займаецца карпаратыўнай сацыяльнай адказнасцю столькі вось зараз робіць для культуры Беларусі для таго каб вяртаць спадчыну і гэтак далей і паглядзіце гэты чалавек размаўляе на мове кіравання працэсамі на мове менеджменту ён такі рацыянальны ён не агрэсіўны ён не аўтарытарны і можа менавіта з ім мы як бы зможам пабудаваць новую Беларусь і мне здаецца што ён вельмі як бы трапіў у тыя чаканні якія былі ў нас у весну 2020 года і напрыклад тыя самыя 435 тысяч подпісаў за яго мне здаецца гэта вельмі добра прадэманстравалі што гэта быў сапраўды кандыдат нумар 1 ніякіх тут спрэчак не можа быць і вось менавіта такога кандыдата мы напэўна чакалі і жадалі у весну 2020 года. Але ў 26 годзе нам дакладна патрэбны іншы тып лідарства, зусім іншы. І вось гэтая менеджерская мова, гэты KPI, дадатковая вартасць, вынікі, эфектыўнасць, калі я вам патрэбен, вы мяне пазавіце, альбо там вось ёсць праблема, давайте мы яе вырашым, пакажем, потым будзем іншую праблему вырашаць. Вось я убачыла, як са зменай кантэксту і з нашым развіццём, са зменай нашых патрабаванняў, як мы разумеем усе абмежаванні зараз вось дадзенага тыпу лідарства. І мы разумеем, што гэта вельмі абмежаваны тып лідарства, які нічога нам не гаворыць пра палітыку, пра сапраўдную палітыку. Чаму, спадарыня Ірына, вот абмежаваны? Чаму, на ваш погляд, ацэньваць палітыку і грамадзянскую супольнасць паводле вось этой логікі менеджерскіх падыходаў, вымярэнняў і бізнес-праектаў не выпадае і вось сёння. Чаму раней выпадала, а зараз не? Я не ўпэўнена, што нават і раней выпадала, але мне здаецца, яна можа быць добрая альбо на вельмі кароткім адрэзку. Вось калі ёсць сапраўдная такая вельмі кароткая, вызначаная, ясная праблема, альбо гэты адрэзак, не ведаю, там 3 месяцы. Вось тады, напэўна, гэтага будзе хапаць. Але зараз мы жывем у такі час, калі як бы мы разумеем, што як бы трэба працаваць на будучыню, трэба рабіць доўгатэрміновыя альбо там, сярэднетэрміновыя праекты. І вось KPI, не ведаю, вось пра медыа, напрыклад, колькі мы размаўляем у нашай грамадзянскай супольнасці, што, напрыклад, колькасць праглядаў не можа быць галоўным альбо там нават асноўным паказчыкам працы медыа. Вось я у вас як бы прыходжу да вас ужо, ведаеце, 4-й год. Я сама была здзіўленая. І нават я гляджу па сваёй працы. Напрыклад, колькасць праглядаў гендергэпа можа адрознівацца на парадак. Вось так можа быць. Для мяне гэта таксама незразумела, бо я такая ж, якая і была. Я прыкладна аднолькава рыхтуюся. Заўсёды як бы адказна і добра. Той жа самы вядоўца. Але вось штосьці спрацоўвае альбо не спрацоўвае, і мы, напрыклад, атрымліваем розную колькасць, зусім розную колькасць праглядаў. І таму, як бы я разумею, што гэтага KPI дакладна недастаткова для таго, каб ацэньваць працу медыа. Гэта таксама працу грамадзянскай супольнасці. Можна сказаць, што, напрыклад, якой колькасці палітвязняў мы дапамаглі. Але гэта таксама не як бы
ну недастаткова гэтага KPI, ну не падыходзяць яны вось да тых працэсаў, пра якія мы з вами гаворам. Вось пра гэтае стварэнне даверу, пра адукацыю, інфармаванне. Вось яшчэ раз, 85 выпускаў гендер-гэпа было. А ці ёсць людзі, ці засталіся людзі, якія, напрыклад, як адстойвалі гендерныя стэрэатыпы, так і адстойваюць. Ну, канешне, засталіся, я як бы у гэтым упэўнена, але гэта же не значыць, што моя і вашая праца, ну, яна неэфектыўная, непатрэбная, і там трэба штосьці карэнным чынам змяняць. Зразумела, не, мы просто разумеем, што гэтых крытэрыяў недастаткова, гэта першае, а па-другое, а нават калі б мы распрацавалі гэтую сістэму крытэрыяў, а як мы можам памерыць? Вось яшчэ раз, пасля кожнага эфіру я атрымліваю зваротную сувязь. Вось персанальна атрымліваю зваротную сувязь у тым ліку ад людзей, якія ў Беларусі і якія гавораць цікава, працягвайце, вельмі карысна, вельмі, значыць, патрэбна. Мяне гэта вельмі матывуе. Але я разумею, я не магу зараз правесці нейкіх сацыялагічных даследаванняў. Я не магу вымераць. Нават калі вось я гавару пра сваю уласную працу. А як гаварыць тады пра працу ўсіх медыа, грамадзянскай супольнасці, НДА, палітычных структур? Ну не хапае, не можам мы мерыць іх звыклымі бізнес-паказчыкамі. Дарэчы, вочка, мы узгадалі гэтую фразу Бабарыкі про тое, што ну не знайшлося яму, што ён не патрэбны там, ці не знайшлося месца яму, як зараз у тых палітычных структурах, якія ёсць, так і ён как бы быў нецікавы там, ці не знайшлося месца ў палітычных структурах, там цікаля палітычных структур у 20-м годзе. Нам как бы пишуць про тое, што панначка піша: я ўсё інтэрв'ю слухала, Гурневіч спытаўся пра моцнага канкурэнта, Бабарыка сказаў так. Ну і там сапраўды ідзе размова про тое, што Бабарыка як тады, так, відаць, і цяпер сябе лічыць моцным канкурэнтам, якога, ну, как бы браць да сябе ў структуру, ну, умоўна кажучы, в офіс Ціхановскай. На пазіцыю каго? Памочніка? Там дарадцы, ну першы дарадца ўжо ёсць Франак Вячорка, што Франыка ў Манголію, а Бабарыку на яго месца, ці як? Ну, пра Манголію я ўзгадываю Вадзіма, то самае, як ён казаў пра гэта, і ў іншыя структуры. Ну, безумоўна, ён зараз такі чалавек, які тады быў, што ну браць яго на нейкую пазіцыю, як там казалі, для Араміса гэта занадта мала, а для графа для Атоса это занадта много, а для графа де ла Фер занадта мала. Так і тут? Праблемы ёсць, канешне, і я згодная, што у спадара Бабарыка на самой справе вельмі вялікі сацыяльны капітал. І для мяне гэта таксама вось не тое, што дзіўна, але вельмі цікава. Я вось як бы узняла храналогію. Яго палітычная кар'ера ў 20-м годзе доўжылася 37 дзён. 12 траўня 20-го года ён абвясціў, што будзе балатавацца, і 18 чэрвеня ранкам ён ужо быў арыштаваны. Вось уся палітычная кар'ера была 37 дзён. А потым было 5,5 год вот гэтых пакутаў у турме. Не проста ён быў за кратамі, а гэта на самой справе было жудасна, гэта інкамунікада, гэта здзекі, і сын у яго застаецца. І вось гэта, і яшчэ, як бы, што трэба памятаць, ён жа менавіта сышоў з гэтай палітычнай сцэны ў турму менавіта на самым піке нашых надзей, на самым піке наших чаканняў, што вось што прынясе нам 20-й год. І калі вось на канферэнцыі «Новая Беларусь» ён гаворыць пра тое, што ў мяне і блізка няма таго палітычнага досведу, які ёсць у вас, маючы на ўвазе Святлану Ціхановскую, Паўла Латушка, іншых, так, досведу палітычнага у яго сапраўды зусім мала ў параўнанні з імі. Але палітычны капітал, наадварот, у яго значна больш вялікі, бо ён яго не расходваў. А вось тая самая Святлана Ціхановская, яна свой палітычны капітал усе гэтыя 6 гадоў расходвае.
на тое, каб, ну не ведаю, вырашаць нашыя спрэчкі, нашыя канфлікты, усе гэтыя скандалы, ну там не ведаю, вакол коордынацыйнай рады, гэтак далей. Яе капітал расходваецца, а яго капітал, ён усе гэтыя гады назапашваўся. І таму у яго велічэзны палітычны капітал. Але вось вы мяне пытаеце менавіта пра вырашэнне гэтай праблемы. Я не ведаю на яе адказа, але я ўпэўнена, што для нас ён быў палітычным лідарам. І нават не для нас быў, но ён фармальна быў палітычным лідарам, бо ён выдвінуўся як кандыдат у прэзідэнты. І мы збіралі за яго подпісы. І тады ў мяне пытанне, а вось дзе твая менавіта палітычная адказнасць перад тымі патэнцыйнымі выбаршчыкамі, якія, ну, напрыклад, падпісаліся за цябе? Вось яшчэ раз, гэты 435 тысяч подпісаў. І гэтыя людзі, мы шмат пра гэта ведаем доказаў, калі яны былі у дзяржаўных арганізацыях, яны страцілі працу. Меншая частка там страціла кар'еру, яны сталі не там благанадзейнымі і гэтак далей. Частка гэтых людзей была ў турмах, частка людзей страцілі радзіму. Зразумела, што адказнасць за рэпрэсіі нясе рэжым, гэта 100%, але палітычная адказнасць за гэтую мабілізацыю ляжыць у тым ліку на Віктары Бабарыкі. І ў мяне тады вось менавіта як у выбаршчыцы пытанне, а што вось будзе далей? Да, вось вы былі ў турме, гэта зразумела, але вось зараз вы выйшлі, вы аднавіліся, ну і займайце тую ролю, якую як бы вы нам, ну, абяцалі, не абяцалі, але гэта было. Не чакайце, што вас кудысьці пазавуць. То бок зараз, умоўна кажучы, вот ён пачаў сваю зараз, ну, паўгады ён, як па яго словах, асэнсоўваў тое, што адбываецца, працэсы, збіраў інфармацыю, глядзеў, хто чым займаецца, якіх вынікаў і дасягнуў. І зараз, в прынцыпе, ён пачаў сваё вяртанне, ну, троху утрыруючы, канешне, але з пытання, дзе ваш вынік? Вось. А калі павярнуць? Вось, я прыкладна пра тое самае. Нават калі б са сцэны канферэнцыі «Новая Беларусь» Віктар Бабарыка сказаў, што выбачайце, але гэта праца не для мяне, я не хачу займацца палітыкай, у мяне гэта, ну, мне гэта не падыходзіць, там можна прыводзіць нейкія аргументы, можна іх наогул не прыводзіць, ніхто ж не можа прымусіць Віктара Бабарыка альбо іншага чалавека чымсьці займацца альбо не займацца. І вось калі б ён сказаў, мне гэта не падыходзіць, я не буду гэтым займацца, я там буду вось пастараюся быць карысным у іншым, ну, можа, нейкае расчараванне было б, бо яшчэ раз паверылі, але ўсё ж такі, ну, вось чалавек так сказаў, як чалавек вырашэ, так і будзе. Але гэта было вось менавіта, вось мы гаворым пра менеджера, а ў мяне было адчуванне менавіта на канферэнцыі «Новая Беларусь» на гэтай панелі, а гэта першы дзень, першая панель, усе так чакаюць, усе так узрушаны, усе так уважліва слухаюць. І вось у мяне склалася адчуванне, што спадар Бабарыка выступае як аўдытар. Вось калі мы гаворым пра менеджерскую мову, што вось мы тут жылі, працавалі, трымалі супольнасць, працавалі ў медыа, працавалі ў даследаваннях, працавалі з палітзняволенымі і гэтак далей. І вось тут прыходзіць аўдытар, які нас пытаецца, а вы добра працавалі? А вот вы як бы дакладна як бы былі эфектыўнымі? А вось мне здаецца, што вы не былі эфектыўнымі. І вось тут, ну, выбачайце, гэта да нас прыехаў рэвізор. Гэта не чалавек з нашага поля, ну, на мой погляд, я не думаю, што гэта нейкае вынаходніцтва. Мне здаецца, што гэта цалкам натуральна прыйсці і сказаць: я ўзрушаны тым, сколькі вы зрабілі. Я захапляюся вось вынікамі вашай працы. Ніхто не ведаў у 2020 годзе, што гэта будзе такая цана і што гэта будзе настолькі складана. І вось вы столькі зрабілі. Вы трымаеце Беларусь у павестцы дня. Вы дапамагаеце адрозніваць народ ад рэжыму. Вы там стварылі супольнасць. І вось замест таго, каб сказаць вось менавіта гэтыя словы, ну вось я пачула менавіта словы
а не вельмі добра вы тут працавалі. Вось ёсць у мяне сябры ў Беларусі, якія наогул не цікавяцца тым, што вы робіце. І гэта прагучала, ну, так даволі так абесцэньваючае. Ну, гэта і так, ну, дэматывуючы. Вашыя словы пра палітычны капітал Бабарыкі, з якім ён выйшаў па выніку 5 гадоў з гакам адсідкі ў лукашэнкаўскай турме, выклікалі проста хвалю, абурэнне з боку Лейба Бранштэйна. Капслокам нават частку напісаў: у Бабарыкі няма ніякага палітычнага капіталу. Бабарыка не ведае, чый Крым. Калі б у Бабарыкі не было ніякага палітычнага капіталу, мы б з вами яго тут бы не абмяркоўвалі. І вось спадар-глядач бы дакладна бы пра гэта бы не пісаў, бо гэта была б, калі б у яго не было палітычнага капіталу, ён быў бы нам не цікавы, нам не было б што абмяркоўваць, ну што хоча там ён іх тое і гаворыць. А вось словы пра чый Крым я таксама хацела пракаментаваць. Я даволі стрымана успрыняла гэтыя словы чый Крым менавіта калі яны былі сказаны, бо чалавек пасля 5,5 гадоў у лукашэнкаўскай турме. Так, мы шмат маем зараз вось гэтых досведу людзей, якія там былі, і мы прыкладна разумеем, як вот уладкаваная турма зараз у Беларусі, але ўсё роўна, ну, як бы не ўсё ведаем і недакладна гэта ведаем. Таму я так досыць стрымана успрымаю тыя словы, калі яны былі сказаны. Але для мяне гэта таксама абмежаванне вось гэтай менеджерскай логікі. Вось гаварыць чый Крым і Крым, значыць, які належаць Грэцыі, гэта якраз не палітычны адказ. Гэта якраз адказ як быццам рацыянальны, адказ менеджера, які не вызначае каштоўнасці, які не вызначае ідэалогію, які не бярэ вось за гэтую ідэалогію каштоўнасці адказнасць, а хочуць як бы рацыяналізаваць працэс. Вось вы прыгадалі інтэрв'ю Віктара Бабарыкі «Свабодзе», і там жа ён, мне здаецца, там ён разважаў, не «Свабодзе», іншаму выданню, калі ён разважаў, памятаеце, пра беларускую мову. Калі ён гаварыў, што калі ты білінгв, а прадавец разумее толькі расейскую мову, то якая складанасць перайдзі на расейскую мову, і ты як бы хутчэй атрымаеш вынік. Вось гэта, яшчэ раз, гэта менеджерская мова, гэта не палітычная мова. Вось ён разумее, як быццам статус беларускай мовы ў Беларусі як пытанне персанальнай камунікацыі паміж вот дзвюма людзьмі. Ён як быццам не разумее, што гэта адно з галоўных палітычных пытанняў. Чаму беларуская мова ўвесь час з'яўляецца мовай меншасці у Беларусі, і што трэба рабіць, каб гэтага не было. Таму вось гэта пытанне хутчэй менавіта пра вось гэты менеджерскі тып лідарства, вяртаючыся да пачатку маёй размовы, які, можа быць, мог спрацаваць там да 2020 года, але ён дакладна не працуе пасля нашага досведу 2020 года, пасля, зразумела, у час вайны Расіі супраць Украіны, ну і вось у час, калі зараз вось гэтыя пытанні будучага Беларусі, каштоўнасці, візіі, місіі, адны з галоўных. І тым не менш, піша паночка, у Бабарыка самы вялікі рэйтынг. Зови меня просто Джек, пишет: да никто Бабарыка не валит, просто он действительно не политик. Ну, можа, сапраўды так. А мы про гэта і кажам, што не палітык. Падышоў з менавіта такім менеджерскім падыходам, чалавека, які ведае сабе цану у бізнес-колах. Таму ён і кажа: я нікому не іду, не прапаноўваю сябе. Я чакаю, пакуль да мяне прыйдуць. Маўляў, вось мой кошт, вось мае скілы, пра гэта ведаюць, і калі камусьці трэба годны кіраўнік банка, яны ведаюць, куды звярнуцца.
вот чалавек сядзіць, чакае. Ну, вось... Вот у мяне ёсць 20-й год, які паказаў та самая колькасць подпісаў, колькасць ініцыятыўнай групы, самыя вялікія рэйтынгі. Вот у мяне мой капітал, я сяжу, чакаю. Вось глядзіце, у мяне таксама шыльдачка, так, гендерная медыадаследчыца. І час ад часу да мяне журналісты, рэдактары звяртаюцца самі. Спадарыня Ірына, калі ласка, пракаментуйце. А час ад часу я разумею, што я, калі у мяне ёсць што сказаць па важнай актуальнай праблеме, я павінна звярнуцца да журналіста, да рэдактара і сказаць: вось мы зараз, напрыклад, абмяркоўваем тэму пенсій, а я магу дапоўніць вельмі важнай інфармацыі гэтае пытанне там з дапамогай гендернай лінзы. Калі я буду чакаць, што мяне паклічуць, ну так, можа, мяне і не паклічуць. Так я ж не палітык, я менавіта даследчыца, але нават я разумею, што не трэба сядзець і чакаць, калі цябе паклічуць, а трэба самому браць адказнасць. І вось я пра гэта і гавару, што ў 20-м годзе спадар Бабарыка ўзяў адказнасць. Але зараз ён як быццам не разумее гэтай адказнасці перад намі, перад тымі, каго ён мабілізаваў. А палітык гэта той чалавек, які як бы не чакае, калі яго пазавуць, а які сам штосьці прапановае і сам змагаецца за тое, каб вось гэтая прапанова была агучана, была рэалізавана, і гэта чалавек, які нясе за яе адказнасць. Яшчэ там штосьці цікавае, паначка пра што гаварыла, штосьці важнае там было. Што ў Бабарыкі самы вялікі рэйтынг. Ну, маецца, відаць, на ўвазе і на сёння. А таму, што ён не ўдзельнічаў вось у гэтай паўсядзённай працы. Вось ён як бы не прымаў, як бы не расходваў свой капітал на вось нейкія скандалы, нейкія спрэчкі, нейкія паразы. Там, а Святлана Ціхановская, яна расходуе свой капітал. То бок вы вось акурат такі, я звярнуся да вашых словаў, вы пішаце: чаму мужчына з вялікім сімвалічным капіталам так лёгка вяртаецца права ацэньваць іншых, а жанчына, якая ўсе гэтыя гады заставалася на палітычнай сцэне, па-ранейшаму сама застаецца аб'ектам ацэнкі. Вось у мяне пытанне, вяртаючыся да канферэнцыі «Новая Беларусь». Чаго я дакладна чакала ад Віктара Бабарыка, гэта публічнага дзякуй Святлане Ціхановскай за яе 6гадовую працу, за тое, што яна падтрымлівае тэму Беларусі, за то, што яна падтрымлівае супольнасць, за тое, што яна дапамагае адрозніваць рэжым ад народа і за ўсё астатняе. Але гэтага не было. Вось ён менавіта выступіў як знешні ацэншчык. І ў мяне тады пытанне. Я не гавару пра тое, што нельга ацэньваць і нельга крытыкаваць Святлану Ціхановскую. Безумоўна, не. Яна як палітычная лідарка дакладна падлягае ацэнцы, крытыцы і гэтак далей. Але ў мяне пытанне, а чаму Віктар Бабарыка не задае тыя ж самыя пытанні да сябе? А вось што ён зрабіў за гэтыя годы? Ну, зразумела, ён 5,5 гадоў быў у турме, але вось зараз ён як бы паўгады ўжо на волі. Не, чакайце, ну тут можна как бы сказаць, да, чалавек 5 гадоў сядзеў у турме, можна как бы задаваць пытанне, а што ты зрабіў? Ну, за паўгады ён прыходзіў у сябе, ён займаўся аднаўленнем здароўя і падтрымліваў інфармацыю, але у яго тут былі бабарыканцы ягоныя. Ён задаў ці агучыў пытанне: а вот мае бабарыканцы за гэты час. У тым ліку у яго ж была структура. Гэта ж не быў як бы адзін чалавек, які вось як бы вылучыўся і ўсё. У яго была структура, у яго ёсць рэсурсы. Вось таксама я ўсё ж такі бы звярнула бы вось моманты на яго менавіта маніпуляцыйныя аспекты у яго выступах. Спачатку ўсё ж такі каментую пра гэтых сяброў, якім не цікава тое, што робіцца ў Беларусі. Ну, па-першае, мы разумеем, што гэта не рэпрэзентатыўна. Нават калі у яго ёсць такія сябры, якім не цікава, што робіцца ў Беларусі, ну, людзі розныя. У Беларусі людзі розныя. Камусьці вельмі цікава, камусьці не цікава. Ну, пра што гэта гаворыць? Гэта ні пра што не гаворыць, бо мы разумеем, гэтых людзей няшмат.
Але тады ў мяне пытанне, нават калі вось гэтыя людзі ім не цікава, а чаму ім не цікава? Бо можа ім вельмі страшна, бо вельмі вялікая цана цікавіцца тым, што як бы робяць зараз робяць беларускія дэмакратычныя сілы. І можа лепей як бы адсунуцца ад гэтых праблем, а можа гэта і псіхалагічна вельмі непрыемна. Вось яны там штосьці робяць, яны не склалі рукі, яны не змірыліся з тым, што вось у іх там не атрымалася адразу. А вось я тут у Беларусі, мне трэба неяк жыць. Мне лепей тады наогул гэтым не цікавіцца, бо гэта тады ў мяне будзе гэты когнітыўны дысананс, мне будзе складана. І я ўпэўнена, што спадар Бабарыка, як чалавек адукаваны, як бы вельмі добра разумее, якім як бы халодным душам вось гучаць гэтыя яго словы пра сяброў. Ну гэта вельмі абясцэньвае. А другое, калі вось напэўна, ўжо і забылася, што я тут хацела сказаць. Вось пра тыя словы, што, значыць, Святлану Ціхановскую, значыць, трэба ацэньваць і крытыкаваць, а іншых не трэба. Я яшчэ скажу, вось чым яшчэ адрозніваецца. Вось вы сказалі, што так і хочацца сфармуляваць, што Бабарыка, напэўна, не палітык, но я, як даследчыца такой фармулёўкі, напэўна, не прыму, я, напэўна, скажу, што Бабарыка прапановвае такі менеджерскі, тэхнакратычны тып лідарства, які у сённяшніх умовах вельмі і вельмі абмежаваны. Ён не можа быць як бы задавальняючым, ён не можа быць поўным. І вось тут я яшчэ раз вярнуся да вось параўнання яго тыпу лідарства і тыпу лідарства Святланы Ціхановскай. Бо ён разважае менавіта праектамі. Вось, ёсць мэта, ёсць рэсурсы, ёсць вынік. Мы значыць, робім праект, паказалі вынік, пайшлі да іншага праекта. Гэта нармальная мова у пэўных сферах, на пэўным перыядзе яна добра спрацоўвае. Але Святлана Ціхановская робіць зусім іншы, выконвае зусім іншы тып працы. Яна хутчэй не пра праекты, а пра падтрыманне, узнаўленне і развіццё. Вось што яна робіць? Яна трымае, узнаўляе і развівае тэму Беларусі на міжнароднай арэне, беларускую супольнасць, беларускую дыяспару, арганізацыі, інстытуты. І вось такая праца, яна вельмі дрэнна апісваецца вось гэтымі KPI. Вось праектная праца вельмі добра і лёгка і бачна апісваецца KPI-амі. А вось такая праца, якую збольшага робіць Святлана Ціхановская і між іншым іншыя дэмакратычныя сілы, яна вельмі дрэнна, вельмі кепска апісваецца вось гэтымі KPI. Я, можа, прывяду нейкія прыклады. Вось пабудаваць дом. Вось гэта праект. Вось мы пабудавалі дом, паглядзіце, вельмі добры дом, супер, наступным будзем палац будаваць. А вось, напрыклад, праблема забеспячэння харчаваннем сям'і. Можна прыгатаваць, суперскі абед. Але зразумела, што аднаго абеду не хопіць, каб вырашыць праблему харчавання сям'і. Гэтыя абеды трэба рыхтаваць кожны дзень. І тут таксама такі парадокс. Чым як бы лепей ты гэтую працу робіш, тым менш яна заўважная. Вось там мы 3 разы з'елі добрыя абеды, сказалі, супер, наогул, такога ніколі ў жыцці не елі. А потым мы прызвычаіліся да гэтага, едзім ужо як бы, і не звяртаем увагі, мы ўжо прывыклі, што як бы, заўсёды гэта добра. І вось толькі калі, напрыклад, аднаго разу нам не пададуць гэты абед, альбо ён будзе нясмачны, а вось тады мы скажам, а як жа гэта так? Бо калі вось гэтая праца кожны дзень выконваецца, яна небачная. І гэта не толькі там хатняя праца, напрыклад, інфраструктура, грамадскі транспарт. Вось у Варшаве вельмі добры грамадскі транспарт, я лічу ў параўнанні з Мінскам. Калі я думаю пра грамадскі транспарт, толькі тады, калі штосьці здараецца, калі там аўтобуса альбо цягніка няма па раскладзе.
Але гэта зрэдку бывае, бо тады, калі я еду па сваіх справах, я нават не заўважаю гэтага грамадскага транспарту, бо ён добра працуе. Тое самае пра медыя. Вось якую колькасць эфіраў вы правялі за ўсе свае гады. Таксама, а як памерыць гэта вось такімі звычайнымі KPI-амі? Гэта і немагчыма, і гэта немагчыма нават на ўзроўні сацыялагічных даследаванняў і гэтак далей. А што будзе, калі, напрыклад, адзін дзень Еўрарадыё не будзе працаваць? Вось тады, напэўна, мы пабачым, што такое быць без Еўрарадыё альбо іншых незалежных медыя. Таму вось Бабарыка бачыць вось толькі такі від дзейнасці, які добра апісваецца KPI-амі. І ён як быццам не бачыць ні палітычнага складніка, ні іншага тыпу дзейнасці, што выконвае Святлана Ціханаўская і іншыя дэмакратычныя сілы. І чамусьці ставіцца і да іх, і да нас у пазіцыю вось гэтага рэвізора, які прыехаў і гаворыць, а штосьці вы дрэнна працуеце, мае сябры вамі не цікавяцца. Спадарыня Ірына, давайте ўсё ж таки трошечку скидку зробім на тое, што чалавек, які до 20-го года ні ў якіх палітычных працэсах удзелу не браў, можа быть, не разумее, як працуюць палітычныя вось гэтыя самі механізмы, што такое там парты, рухі, вот і ўсё это астатняе, але добра знаецца у менавіта бізнес-праектах, банкаўскай па этой сферы, ўсё астатняе, пакуль можа навучыцца. З іншага боку, безумоўна, мы вот зараз кінуліся крытыкаваць яго як палітыка, можа сапраўды не палітыка, але ініцыятыва Беларусь Нетворк, якая па яго словах скіраваная на тое, каб навесці масты паміж вось дыаспарай і вялікай зямлёй з аднаго боку, з другого боку, вось мне у кароткім каментары ён сказаў, што зараз працуе над аднаўленнем, умоўна кажучы, над стварэннем у Варшаве ОК-16 ПЛ, умоўна кажучы. Можа, это яго. Будзе, хай будзе. А ўсё астатняе, не склалася, расчараваліся, не прыйшоў месія на палітычную сцэну. Што зробіш? Всякія бываюць расчараванні ў жыцці. Так, я ж і пачала з таго, што персанальна я атрымала вельмі добры урок. Я убачыла, што такое, калі ў палітыку прыходзіць чалавек з такім вось тэхнакратычным тыпам лідарства. І я зразумела, што вось мяне такой тып лідарства не задавальняе, і ён не падыходзіць да сённяшняга дня. Я яшчэ раз менавіта пра гэта, што вось убачылі на свае вочы, убачылі абмежаванні такога тыпу лідарства. У нас жа быў зусім такі палітычны досвед, як у народа, такі вельмі абмежаваны, і мы толькі зараз, напэўна, вось такія добрыя высновы як бы з гэтага ўсяго і робім. Але калі вось пра Беларусь Нетворк, так, я згодная, што хай будзе больш такіх грамадскіх ініцыятыў, якія, злучаюць людзей з рэсурсамі, гэтак далей. Але тут таксама у мяне пытанне. Вось яшчэ, калі я гаварыла пра вось гэтыя маніпулятарскія такія моманты у размовах спадара Бабарыка, я таксама звярнула ўвагу пра гэта эліту. Пра тое, што, ён вось так не любіць слова эліта і не хоча яго ўжываць і гэтак далей. А хто такі як бы кандыдат у прэзідэнты, хто такі палітычны лідар, як не прадстаўнік эліты, які паклікаў за сабой масы і яшчэ раз нясе перад гэтымі людзьмі адказнасць. Вось яшчэ раз, я ні разу не пачула у інтэрв'ю спадара Бабарыка менавіта палітычнай адказнасці за мабілізацыю 20-го года. Вось перад людзьмі менавіта, якія яму паверылі. І калі зараз ён гаворыць пра KPI, дадатковую вартасць, эфектыўнасць, мне хочацца сказаць, вось у траўні 20-го года ён не прапаноўваў ніякай дадатковай вартасці да нас. Ніякіх, вось яго гэтыя размовы у фармаце кліент-сервіс не падыходзяць да палітыкі. Ніякай дадатковай вартасці ён нам не прапаноўваў. Мы яму паверылі. Мы яму паверылі, што з ім мы можам
пабудаваць іншую не лукашэнкаўскую Беларусь. І гэта было не пра дадатковую вартасць, гэта было пра ідэнтычнасць, пра надзею, пра візію, пра місію, пра давер, пра страхі і гэтак далей. І таму вось я пра гэта хутчэй. Але таксама вось калі пра Беларусь Нетворк, вось ён гаворыць пра тое, што слова эліта не падабаецца, слова я не падабаецца, і ён увесь час гаворыць мы. І ў мяне тады пытанне, а хто з табой менавіта гэтую Беларусь Нетворк будуе? Я разумею, што ёсць пытанні бяспекі. Яны заўсёды ёсць. Але ўсё ж такі, хаця б нейкае ўяўленне пра яго каманду, з якой ён гэта робіць, мне б хацелася ведаць. І далей, як у даследчыцы, у мяне яшчэ шмат пытанняў, а па якіх крытэрыях будуць вылучацца як бы карысныя праекты і некарысныя. Тыя ж, хто могуць прынесці нейкую там эфектыўнасць, і тыя, што не могуць. Хто гэта будзе рабіць, па якіх крытэрыях, там згодна з якой тэорыяй змен і гэтак далей. Гэта нічога не агучваецца. І мне як бы, чарговы раз прапануецца прыняць гэта на веру, і вось ёсць як бы сімвалічны капітал спадара Бабарыка, і гэтага як быццам даволі, калі ён увесь час кажа, што я не люблю слова «я», і што трэба, значыць, вось будаваць масты, так тады можа збудаваць масты менавіта з намі. Вось мне здаецца, што калі б ён больш размаўляў з беларускай супольнасцю, было б менш вось такіх праблемаў. А пакуль выглядае на тое, што масты нават у сваёй былой камандзе Бабарыкан ён пабурыў, ці яны не склаліся, ці яны апынуліся нейкія больш паветранымі. Сідорская перасварыла увесь чат сваім выступам, напісалі па выніку нашай размовы. Я думаю, што гэта KPI якраз з пункту гледжання праглядаў, віруснасці контенту і гэтак далей. Таму з пункту гледжання гэтых KPI мы з вами вельмі добра папрацавалі. Вот так вот. Што ж, дзякуй вялікі. Будзем назіраць далей за гэтымі працэсамі і спадзяюся, што у нас будзе магчымасць і самае галоўнае будуць падставы для таго, каб павярнуцца да гэтай тэмы у тым ліку. Дзякуй вялікі. Ірына Сідорская была з намі ў эфіры Еўрарадыё. А мы працягнем. Вольга Лойка будзе наступнай нашай эксперткай, госцей у эфіры. Да сустрэчы. Жыве Беларусь.